На жаль, свята яны не кожны дзень, яны, на жаль, заканчваюцца, і лічане не кожны дзень бачаць вось такія прысмакі, якія мы бачылі з вами на урачыстым сходзе перадавікоў вытворчасці. Не бачаць. Ну, а песню тоже не паспяваеш кожны дзень. Ты больш, калі сутыкаешься вот з нашай такой рэчаіснасцю, як вы бачыце. Ну, а тое, што не стало дэфіцытам, так вось, пэўна, толькі музычныя інструменты не сталі яшчэ дэфіцытам. Іх многа, яны разнастайныя, ну і цана таксама адпаведная. Тое, што не стало дэфіцытам, любімыя песні Ілліча, ну і дзяржаўны гімн Савецкага Саюза. Гэтага тавара яшчэ пакуль многа. Ну, а любімыя песні вы жертвы палі в барьбе роковой, беснуйся тираны, і гэтак далей, і гэтак далей. Вось ад цішы таго кабінета, таго пакою, дзе гандлююць гэтымі пласцінкамі, дзе няма чаргі, мы бачым, на жаль, вось такое, бачым кожны дзень, во што нас усіх ператварылі, на каго мы сталі ўсе падобны. Ці можа быць нешта чалавечае ў людзей, якія пастаўлены вось у такія ўмовы жыцця? Пэўна, не. І нам вельмі шкада іх. Тут можна абвінавачваць і гандаль, а можна абвінавачваць саму сістэму, якая прывяла нас да гэтага. І не трэба наўскваць аднаго на другога. Трэба агулам вырашаць тыя альбо іншыя пытанні. А пакуль назірайце, вось так мы жывем. Не. Включи второй. Закрывай, хорошо. Ой, доской. Все нормально, все.